Прывітанне, сябры! Сёння з вами мы заканчиваем чытаць твор Вячаслава Адамчыка «Салодкія яблыкі». Папалуднаўшы, Тонік выйшаў на вуліцу. Стаяла гарачыня. У гародчыках вяў бэс. Ля плота, параскрываўшы дзюбы, хадзілі куры. Ім, пэўна, было млосна. Толькі адна матылька хіба не баялася гарачыні. Яна ўсё вілася над вуліцаю, нізка, пры самай зямлі, нібы шукала, згубіўшы што. Мо схадзіць на рэчку? Тоніку было сумна. На плоце каля свае хаты сядзеў Арсенік. Тонік падняў вочы і ўбачыў яго. Ён чакае бацьку, раптам падумалася Тоніку. «Ідзі сюды!» – клікнуў яго Арсенік. Тонік нехаця падышоў. «Хочаш, я тебе гняздо покажу», – хитро прижмурился Арсенік. «Дзе?» «Под рэчкаю. Ходим». Вузенькую сцежкаю, што бегла праз цурусёў на дворак, і якую бабы з цэлай вёскі хадзілі паласкаць бялізну, яны пачалі спускацца да рэчкі. «Глядзі, не наступі на шкло!» – крыкнуў Тонік, спускаючыся ўслед за Арсенікам. «Я ведаю!» – адгукнуўся Арсенік ужо каля рэчкі. Тонік не ўтрываў і пабег таксама. Рэчка сёння была роўная з берагамі. Недзе ў млыне адкрылі ўсе застаўкі. У карчах шумела і булькала вада. Пад навіслаю алешынаю кружылася жоўтая шапка пены. Каля берага цэлую плоймаю стаялі вадзяныя камары. «А дзе яны зімуюць?» – спытаўся Тонік, сашморгваючы з алешыны лісця, каб разагнаць камароў. «Не ведаю», – задумаўшыся, адказаў Арсенік. «Вот як прыйдзе мой бацька, спытаем». Тоніку зноў зрабілася сумна. Ён спытаў: «А дзе ж гняздо?» «Хадзем сюды», – Арсенік пашыўся ў альховыя кусты. «А што будзе, калі ўсе дазнаюцца, што праз мяне не вярнуўся Арсенікаў бацька?» Тоніку ўжо расхацелася глядзець тое гняздо. «Вось!» – крыкнуў з куста Арсенік. «А можа сказаць? Можа, будзе лепей?» Тонік уздыхнуў і, заплюшчыўшы вочы, палез у куст на Арсенікаў голас. «Во, бачыш?» Арсенік падсунуўся да густога куста, што рос над самую вадою. На тонкім пруціку калыхалася звітая з аднаго конскага валосся шэрае гняздзечка. Голыя, у рэдкім пушку, птушаняты нямогла паднялі сляпыя на тонкіх шыях галоўкі і раскрылі мокрыя чырвоныя раты. Галоўкі смешна хісталіся. Недзе зусім блізка пырхала і ціўкала птушачка. «Во, прынесла есці!» Тонік першы вылез з алешніку. «Уцякайма, а то адаб'ем ад гнязда птушку. Купацца пойдзем пад Сцяпанаву алешыну». Арсенік зморшыў аблуплены нос. «Я нікуды не пайду». «Чаму?» «Пайду гляну, мо вярнуўся бацька». Арсенік падцягнуў на плячо з'ехаўшую шлейку і бокам, каб не апячыся ў крапіве, пачаў паднімацца тою самую вузкую сцежкаю ў вёску. «А ведаеш, хто сказаў паліцыянтам, што ў вас ёсць конь?» – крыкнуў Тонік, калі ён адышоўся. «Ведаю», – аглянуўся Арсенік і сцішыў голас, мусіць, каб не было чутно ў вёсцы. «Мама казала, цурусь, ён усіх удае немцам». «Я!» – хацеў крыкнуць Тонік, але ў яго перахапіла дух. Што немцы застрэлілі Арсенікавага бацьку, Тонік дазнаўся ў той самы дзень, як наказалі ў вёску. Гаварылі, што Арсенікаў бацька, забіўшы паліцая, перабягаў да партызанаў. У той самы дзень было чуваць, як недзе на панадворку галасіла Арсенікава маці. Тонік нават баяўся паказвацца на вуліцу. Ён сядзеў у сваім гародчыку, паглядаючы праз частакол, што робіцца на вуліцы каля мокуцяў. Але каля варот бачыў толькі вялікага чырвонага мокуцевага пеўня. Певень
горда падняўшы галаву, гучна кудахтаў, да яго, высока падлятаючы з усіх надворкаў, беглі куры. У той самы дзень Тонік першы раз не пагнаў у грамаду. Ён знайшоў на гарышчы вяроўку, прывязаў яе карове за шлейку на шыі і павёў карову на ўзмешкі. На ўзмешках, ён ведаў, была нявыпасеная па калена трава. Дадому ён прыгнаў позна. Нават маці спыталася, чаму не разам з усімі. Яна ўжо чакала з даёнкаю каля хлява. Тонік пастаяў пры маме, паслухаў, як недзе ў канцы вёскі крычаць і смяюцца дзеці, і пайшоў пад хату, думаючы, з кім ён сёння будзе забаўляцца, калі ўсе, напэўна, ведаюць, што праз яго немцы застрэлілі Арсенікавага бацьку. Тонік прыпыніўся каля сенцаў. У хату не хацелася ісці. Ён высунуўся на вуліцу. «Тонік!» – блізка за спінаю крыкнуў Арсенік. І Тонік аж падскочыў. «Чаго ты спалохаўся?» Арсенік быў увесь спацелы і задыханы. «Я не...» – ледзь вымавіў Тонік, адчуваючы, як у яго моцна дрыжыць і стукае сэрца. «Хадзем да дзяцей». «Не, я не пайду. Я ўдаў твайго бацьку». У Тоніка раптам пачала макраць спіна. «Што ты пляцеш?» Арсенік яшчэ ўсё цяжка дыхаў. «Бацьку майго ўдаў стары Цурусь». «Не, гэта я, калі быў за старасту. Але ж я не ведаў, што яго застрэляць», – сказаў яшчэ Тонік, адступаючыся на свой надворак. Ноччу Тонік захварэў. Ён пачаў стагнаць і кідацца ў сне. Марыля сунулася з печы, памацала яго лобік. Ён гарэў, як агнём. Яна намачыла рушнік і прыклала Тоніку да галавы. Хлопец крышку паспакайнеў. Усю ноч Марыля сядзела над ім і прыкладала да яго галавы мокры рушнік. Жар у Тоніка пачаў спадаць. Але раніцаю Марыля ўсё роўна палезла на гарышча за гарнікам. Там у яе сохла яшчэ ад леташняга года некалькі каліў гэтага зелля, што памагае, як яна ведала, ад усіх хвароб.